Вітаю вас, дарагія сябры. І сёння размова пойдзе пра стасункі беларускай літаратуры з замежнымі літаратурамі, пра тое, як пераклады на беларускую мову знаёмяць нашых чытачоў з творамі сусветнай літаратуры. І гэта не проста такая размова, але гэта размова прысвечана яшчэ і міжнароднай кніжнай выставе, якая адбудзецца ў лютым гэтага года ў Мінску, куды з'едуцца выдаўцы і пісьменнікі самых розных краін, і тое, што іх творы будуць гучаць на беларускай мове, гэта своеасаблівы масток сяброўства, які звязвае нашых літаратараў з літаратарамі ўсяго свету. Больш падрабязна я хочу папрасіць расказаць пра гэта міністра інфармацыі Рэспублікі Беларусь Александра Миколаевича Карлюкевича, вядомага пісьменніка, перакладчыка, краязнаўца. Калі ласка. Дзякуй, Наум Яковлевич. Сапраўды 26-я Мінская міжнародная кніжная выстаўка «Кірмаш» збярэ і пісьменнікаў, кнігавыдаўцоў з самых розных краін свету. Каля 30 краін свету будуць прадстаўлены праз сваю літаратуру на беларускай мове. Чаму на беларускай? Таму што выйдзе літаратурна-мастацкі альманах «Далягляды», які сёння рыхтуецца ў выдавецтве «Мастацкая літаратура». Сярод іншых твораў там будуць паэзія і проза пісьменнікаў з Туркменістана, Таджикистана, Узбекистана і самых розных краін свету, не толькі на постсавецкай прасторы, але і ў такіх прасторах, як Азія, як Еўропа, як Амерыка, як Лацінская Амерыка. Мне вельмі прыемна, што шмат парупіліся нашы маладыя перакладчыкі для таго, каб паказаць шырокую мастацкую палітру ўсяго свету. Дарэчы, нашы беларускія перакладчыкі зазірнулі ў такую краіну, далёкую ад Беларусі, як Бангладеш. На старонках альманаха «Далягляды» выйдуць вершы вялікага паэта 20-го стагоддзя, вялікага бенгальскага паэта, лёс якога спалучаны з Бангладеш, Казі, Назруло, Іслама. У тым ліку і пераклады вашы, Наум Яковлевич. Дзякуй за гэтую працу, дзякуй за такое супольніцтва па прадстаўленню розных літаратур народаў свету. Шырока на кніжнай выстаўцы «Кірмашы» будзе прадстаўлена выдавецкая серыя мастацкай літаратуры, а раней яна выходзіла ў выдавецкім доме «Звязда», якая называецца «Светлыя знакі паэты Кітая». Ужо на сённяшні дзень, пачынаючы са снежня 2014 года, выйшла 13 паэтычных зборнікаў у гэтай серыі. Гэта пераклады з арыгінала, з кітайскай паэзіі. Гэта кнігі, дзе надрукаваны вершы па-кітайску і па-беларуску. Гэта зборнікі Ван Вэя, Айтіна, Дуфу, Либо, Мэн Хаажаня, Ван Годжэня, Лі Цінжау і іншых паэтаў Кітая, паэтаў з розных стагоддзяў, у тым ліку і паэтаў-сучаснікаў. Акрамя гэтага будзе прэзентавана вялікая грунтоўная кніга Айтіна, якая аформлена мастаком, азербайджанцам Камілем Камалам, які даўно жыве і працуе ў Беларусі. А перакладчык гэтай кнігі вершаў Айтіна на беларускую мову лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусь Мікола Мятліцкі. Безумоўна, будуць прадстаўлены і іншыя перакладныя праекты. Яшчэ і таму, што ў праграме 26-й Мінскай міжнароднай кніжнай выстаўкі «Кірмашу» будзе праводзіцца і адмысловы міжнародны сімпозіум «Пісьменнік і час». У 5-й раз збяруцца пісьменнікі свету для таго, каб пагаварыць пра лёс мастацкага слова, для таго, каб зразумець, у чым жа ёсць спрыянне мастацкага слова для міралюбства, для рэалізацыі тых ідэй, звязаных з добрасуседствам, якія дэкларуюцца у нашай дзяржаве, якія неаднойчы выкладаў кіраўнік нашай дзяржавы, прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Григорович Лукашенко. Вельмі прыемна, што у час гэтых размоў адбудзецца і прэзентацыя іншых праектаў, у тым ліку кніг, публікацыю перыядычным друку беларускай паэзіі, беларускай прозы ў іншых краінах. Я ведаю, што з Чачэнскай рэспублікі, з Расійскай Федэрацыі прывязуць часопіс «Годж»,
пераклад, ён так называецца па-беларуску, часопіс «Гоч» перакладаецца як пераклад. Вось у гэтым часопісе будзе адмысловы беларускі выпуск. Я ведаю, што прывязуць літаратурна-мастацкі часопіс з Узбекістана на узбекскай мове з беларускім выпускам. Безумоўна, са сваімі новымі перакладамі беларускай паэзіі, беларускай прозы прыедуць такія добрыя сябры беларускай літаратуры, як Адам Ахматукаев з Чачэнскай рэспублікі, народны паэт Чувашыі Валерый Тургай і іншыя літаратары, якія вельмі добра сябруюць з Беларуссю, якія ведаюць Беларусь не праз нейкія пэўныя медыйныя рэсурсы, а якія бачылі нашу краіну, бачылі наш народ, бачылі тое, што адбываецца ў сацыяльным эканамічным развіцці нашай Рэспублікі Беларусь на свае вочы. Ну что ж, дзякуй вялікі. І я хочу сказаць, што вот сёння мы маем магчымасць вось паслухаць, як перавасобіўся вядомы бенгальскі паэт, вядомы паэт Бангладеш Казі Іслам. І, канешне, вельмі цікава, вельмі добра, напэўна, паслухаць, як гучаць яго вершы ў арыгінале. Хочу сказаць, што калі я дакрануўся да твораў гэтага цудоўнага паэта, то, канешне, перш за ўсё ўразіла вот такая унутраная экспрэсія яго вершаў, такая вось заточанасць на шчырасць, на такую публіцыстычнасць. І, канешне, нават перакладаючы, добра не ведаючы мовы, адчувалася вось тая глыбокая насычанасць паэтычным глыбокім словам. І таму я папрашу нашага госця, а сёння у нас Іслам Музахіддзін, які прачытае верш Казі Насрулло Іслама на бенгальскай мове, на мове оригиналу. বলবীর বল উন্নত মম শির শিরি নিহারি আমারি নত শির ওই নিখর হিমাদ্রির বলবীর বল মহাবিশ্বের মহাকাশ ফারি চন্দ্র সূর্য গ্রহ তারা ছাড়ি ভুলক দুলক গোলক ভেদিয়া খোদার আসন আরশ ছেদিয়া উঠিয়াছি চির বিস্ময় আমি বিশ্ববিধাত্রীর মমললাটে রুদ্র ভগবান জলে রাজ রাজ টিকা দীপ্ত জয়শ্রী বলবীর আমি উন্নত মমশির আমি চির দুর্দম দুর্বিনীত নৃশংস মহাপলয়ের আমি নটরাজ আমি সাইক্লোন আমি ধ্বংস আমি মহাভয় আমি অভিশাপ প্রার্থীর আমি দুর্বার আমি ভেঙে করি সব চুরমার আমি অনিয়ম উশৃঙ্খল আমি দলে যাই যত বন্ধন যত নিয়ম কানুন শৃঙ্খল আমি মানি না কখনো আইন আমি ভরাতরি করি ভরা ডুবি আমি টর্পেডো আমি ভীম বাসবান মাইন আমি দুর্জটি আমি অ্যালোকেশ ঝড় আকাল বৈশাখীর আমি বিদ্রোহী সুত বিশ্ববিধাত্রীর বলবীর চির উন্নত মমশির আমি ঝঞ্ঝার আমি ঘূর্ণি আমি পথ সম্মুখে যাহা পাই করি চাই চূর্ণি আমি নিত্য পাগল ছন্দ আমি আপনার তালে নেচে যাই আমি মুক্ত জীবনানন্দ আমি হাম্বির আমি ছায়ানট আমি হিন্দল আমি চলচঞ্চল চমকি ঝমকি পথে যেতে যেতে চমকি ঝমকি ফাং দিয়া দেই তিন দল আমি চপল হিন্দল আমি তাই করি ভাই যখন যাহা মন যা আমি শত্রুর সাথে গলাগলি ধরি মৃত্যুর সাথে পাঞ্জা আমি উন্মাদ আমি ঝঞ্ঝার আমি মহামারী আমি ভীতি এই ধরিত্রীর আমি শাসন ত্রাসন সংসার আমি উষ্ণ চির অধীর বলবীর আমি চির উন্নত শির আমি চির দুর্দম আমি দুর্মম আমি মম প্রাণের পেয়ালায় হারদাম হায় হারদাম ভরপুর মদ আমি যজ্ঞ আমি পুরোহিত আমি অগ্নি আমি সৃষ্টি আমি ধ্বংস আমি লোকালয় আমি শ্মশান আমি অবসান নিশ অবসান আমি ইন্দ্র নিশুত হাতে চাঁদ ভালে সূর্য মম এক হাতে বাঁকা বাঁশের বাঁশরি আর হাতে রণতুর্য আমি কৃষ্ণ কণ্ঠ মন্থর বিষপিয়া বারিধি আমি ব্যোমকেশ ধরি বন্দন হারা ধারা গঙ্গোত্রীর বলবীর চির উন্নত মমশির বিদ্রোহী রণকান্ত আমি সেই দিন হব শান্ত আমি চির বিদ্রোহী বীর আমি বিশ্ব ছাড়িয়া উঠিয়াছি এক চির уnnot шир. Дякую, спасибо. Вот як гэты верш я перавасобіў на беларускую мову, можна вот па гучанні, па экспрэсіі параўнаць. Бунтар.
Говори, герой, говори, человек с гордо поднятой головой, говори, голова твоя вышейшая за вершине Гималаев, говори, сусвет под ногами палая, говори, пречь откинь святила зары, распахни небосхил, чуючи грукот кроков твоих, хай здрыганется небесный трон и затрапеча алейный звон, на твары твоим палаючий знак, то перамоги бушуючий знак. Говори, герой, говори, человек с гордо узнятой головой. Я дерзкий, я бушуючий, я дикий, я разбурение и потоп великий, я страху необсяжного хвилина, я бомба, я снарад, торпеда, мина, я отвергаю давние законы, минулое топчу и разбураю, и ланцуги, что тут были доскону, ломаю, и душу я вызволяю. Говори, герой, говори, человек с гордо узнятой головой. И вось гэты верш, ён якраз вот перадае вот гэтую экспрэсію, і мне здаецца, што вось наш калега, які прачытаў яго па-бенгальску, адчуў, як экспрэсіі перададзена вот гэта паэзія Казі Назрулло Ислама. Thank you be here to invite me to express the one of our famous poet in Bangladesh, this called Bidrohi. Дзякую, што запрасілі мяне і далі магчымасць падзяліцца гэтай паэмай, напісанай шырока вядомым у Бангладеш майстрам мастацкага слова. Назва паэмы «Бунтар», а яе аўтар Казі Назрулло Ислам, нацыянальны паэт нашай краіны. Чаму ж ён назваў сваю паэму менавіта «Бунтар»? Справа ў тым, што ён часта выступаў да імя прыгнечаных людзей. У яго, дарэчы, не было нейкай выдатнай адукацыі, ён скончыў толькі 7 класаў, але шмат чым адзначыўся ў гісторыі нашай паэзіі. Саму паэму «Бунтар» Казі Назрулло Ислам напісаў 21 год. Цікава таксама адзначыць, што ён скончыў працу ўсяго за одну ноч. Written through one night. Я думаю, што вось такія сустрэчы у нашай студыі мы будзем працягваць, і я адкрыю для нашых слухачоў невялікі сакрэт, што рыхтуецца серыя перадач, прысвечаная міжнароднай кніжнай выстаўцы Кірмашу, якая адбудзецца ў лютым у Мінску, дзе прагучаць творы гасцей, пераклады іх на беларускую мову, дзе адбудуцца такія масты, радыёмасты, якія будуць звязваць нас з тымі сябрамі беларускай літаратуры, якія будуць прысутнічаць у нас і якія прышлюць нам свае творы і прыбудуць на нашу выставу. Ну, а в завершэнне я хочу, Олесь Миколаевич, звярнуцца да вас з тым, каб вы вызначылі вот значэнне такіх міжнародных кніжных выстаў і чым яны карысныя для нас і для тых, хто прыязджае сюды на гэтыя выставы. Гэта не проста дэманстрацыя сваіх твораў, не проста сустрэчы з чытачамі, а і больш цесныя стасункі. Канешне, у першую чаргу такія выставы і такія міжнародныя сімпозіумы, як сімпозіум «Пісьменнік і час», гэта дэманстрацыя таго багацця мастацкага свету, які прысутнічае ў Беларусі, які існуе, які склаўся за дзесяцігоддзі. Безумоўна, усе найноўшыя праекты – гэта працяг вялікіх традыцый і ў мастацкім перакладзе ў беларускай літаратуры і ўвогуле ў беларускім айчынным кнігавыданні. Варта ўзгадаць, што мы маем унікальныя пераклады славянскіх паэзій, пераклад пана Тадэуша, дарэчы, не адзін пераклад пана Тадэуша. Мы маем унікальныя пераклады паэзіі Александра Сергеевича Пушкіна і іншых вялікіх рускіх паэтаў. Мы маем унікальныя пераклады паэзіі далёкіх краін, прычым многія пераклады здзейснены з мовы арыгінала. Зараз у краіне ў нас развіваецца школа кітаістыкі. Я згадываў серыю «Светлыя знакі» паэты Кітая. Яна менавіта развіваецца дзякуючы тым, хто ведае і кітайскую мову, і працуе на беларускай мове, і піша вершы па-беларуску. А калі ўжо хтосьці перакладае з тых, хто не ведае кітайскай мовы, то ён карыстаецца падрадкоўнікамі, зробленымі беларускімі кітаістамі з улікам асаблівасцяў беларускай мовы, беларускага гучання. Мне здаецца, што тым самым мы паказваем, што мы адкрыты ўсяму свету, што мы ў сваёй культуры, у сваіх нацыянальна-стваральных прыярытэтах мастацтва, культуры, мы вельмі багатыя,
і вельмі дасведчаныя. Думаю, што яшчэ другі складнік важкасці міжнароднай выстаўкі кірмашу, міжнароднага сімпозіуму «Пісьменнік і час», што людзі адсюль паедуць з уражаннямі пра Беларусь, пра беларускую культуру і, канешне ж, пра беларускую літаратуру. Панясуць слова купалы ў самы шырокі свет. За апошнія гады склалася безумоўна шырокае кола сяброў беларускай літаратуры. Яно ніколькі не меншае, чым у папярэднія дзесяцігоддзі, чым 50 гадоў назад, чым на пачатку 20-го стагоддзя альбо ў яго сярэдзіне. Дзякуй, сябры, дзякуй, мае дарагія ўдзельнікі гэтай праграмы. Я нагадаю, што сёння у нас в гасцях быў міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь Александр Карлюкевич і госць з Бангладеш Іслам Музахіддзін. Усяго найлепшага, да пабачэння.